Ну, привет, Валера! Ого! Сергей Николаевич! Добрый день! Оп! Бачу у гуморы! Да, я в хорошем, приподнятом рабочем состоянии, Валера. Как всегда. Мы даже когда на отдыхе, всегда на страже, понимаешь, и рука на пульсе. Сейчас я дома, в неформальной обстановке, готовлю драник, да. Вроде бы отдыхаю, а все равно, понимаешь, бджу. Да. Ну-ну. І драніки, ну, добре. З чим робиться-то їх хоч? З мукою, без, як там? Скажи тебе, а? Я, знаешь, делаю драники по особому ГОСТу. Да? Ну, не суть, послушай. Валер, есть вопрос. Ну. Съездил я, то, значит, вот на это Полесье. Ну, помнишь, я тебе звонил, да? Ну-ну-ну. Такой, знаешь, хороший регион, автентичный. По болотам прогулялись, аппетитно гуляли и повезли нас в этот, как его там, Матоль, вот, городок такой, Матоль. Там у них фестиваль кулинарный проходит каждый день. Название такое «Матольские присмаки». Я, кстати, так и не понял. Присмаки – это что, что-то про присмыкающихся? Ну, не суть. В общем, я обрадовался, думаю, наконец-то поем драников. Я люблю, знаешь, питаю к ним слабость. Драники – это же кумир желудков, да? Отечественная амброзия. И вот приезжаем, мы, значит, нас к столу. У меня уже слюна пошла, а на том столе драников нет. Ни одного, представляешь? Я понял. Это провокация. Там я, конечно, промолчал, но вернулся, думаю, надо докладную какую-нибудь написать задним числом туда. Да. Ну, чтобы разобрались. А? Что думаешь? Ой, Сергій Миколаївич, ну вам ось аби яку-небудь докладную кудись написати. Ну не треба. Ну гэта вельмі шкоднае уяўленне, што беларуская кухня складаецца толькі з дранікаў. Дранікі, несумненна, цудоўная страва, але з той жа бульбы у нас ёсць яшчэ дзясяткі іншых страў. Бабка, кішкі, калдуны і шмат чаго яшчэ. Але значна больш традыцыйных страваў у нас якраз не з бульбы. І шмат якія з гэтых страваў вельмі каларытныя, старадаўнія, апіяныя паэтамі і пісьменнікамі. Карацей, папросту просяцца ў канон беларускай кулінарыі. Ну вось, да прыкладу, верашчака ці мачанка, адмысловая мясная поліўка, куды макалі бліны. Ну альбо халаднік, ну цудоўны летні пасілак. А яшчэ калдуны, клёцкі, кулябяка, крупнік, раўгеня. Какая Евгения? Раўгеня. Ну гэта кісла-салодкі напой, зроблены на муцэ. Ну, на квас падобна. Ну и название. Ну, название каларытнае, а што? Ну вось так і просіцца, каб яго брэндыявалі. Карацей, і без дранікаў маем, што на стол паставіць. Дарэчы, лічыцца, што уласна дранікі да нас патрапілі, увага, з габрэйскай кухні, яшчэ у 19 стагоддзі. С какой, Валера, послушай, Валера, что же ты такое говоришь? Это же провокация. Ну, правда, да? Ой, ну спакойна, Сергей Николаевич. Габрэі, беларусы пачалі спажываць бульбу лічы адначасова. Ну, бо жылі побач. Ну і, відаць, габрэі першыя прыдумалі яе якраз вось дзерці. Але у кожным выпадку гэта досыць позняя страва. Бо масава спажываць бульбу на наших землях пачалі толькі ў 19 стагоддзі. В смысле, в каком 19-м? А раньше как? Как это? Бульбаши без бульбы? Что, сапожники без сапог? А вось так, Сергей Николаевич, сотні гадоў. Ну вось жылі тут продкі беларусаў і абыходзіліся без бульбы. Ели бабы, рэпу, гарох, мяса, рыбу, садавіну, гародніну. Ну нейк жылі. Дарэчы, да з'яўлення бульбы мелі іншую крыўдную мянушку. Ну, тыя ж палякі называлі жыхароў Вялікага княства літоўскага бацвіннікі, бо на нашых землях вельмі папулярнай стравай былі якраз халодныя гарачыя супы з бацвіння, то бок з лістоў бурака. Ну і для палякаў бацвінне было выключна кормам для свіней. Вось яны і смяяліся з ліцвінаў. Дарэчы, па выніку бацвінне перамагло. Гэтая страва ўвайшла і ў польскую кухню, і ў еўрапейскую, і ў расейскую. І сёння ў той самай Еўропе гэта вельмі папулярны экалагічны прадукт пад назваю мангольд. А вось у Беларусі пра гэтую справу, на жаль, якраз-такі забыліся. Хаця, ну вось якая ачмурэнная гісторыя ў яе. Ну, пагадзіцеся, ну,
Карацей, не бульбы адзінай, хаця і патэнцыял у бульбы до конца не раскрыты. Ну вось, хаця б узяць наши рэстарацыі. Ну ідзі яшчэ паспрабуй, знайдзі ў іх сёння бабку, колдуны, ці хаця б, ну, кишку. В смысле кишку? Кишку в прямом смысле? Или это название какое-то секретное? Ой, ды ніякага сакрэту, Сергей Миколаевич. Гэта свиная кишка, фаршираваная часцей за ўсё бульбай і запечаная у печы. Ну, неверагодна смачная рэч. Ведаеце, я нават здзіўлены, што вы пра яе не чулі. У нас з дзяцінства все гэтую кишку ели. Ну вы, Сергей Миколаевич, зусім адарваліся ад каранёў. Валера, послушай, это ужасно. Ой, господи, и ты туда же. Ну что такое, Сергей Николаевич? Ты мне обновил еще одну травму мою из мотоля. Сейчас расскажу. Послушай. Значит, сижу я, значит, за столом в этом мотоле. Ну, там песни, самогон, ну, хорошо. Думаю, ладно, с драниками. Мясо поем. Ну, знаешь, у меня на природе инстинкты древние проснулись. Но я говорю, дайте, говорю, мясо мне. А они такие, кровянкой чистуйтесь. Ну, я смеюсь, спрашиваю, а ну что, вот это вот из крови? Они говорят, да. Из крови и из гречки. Представляешь? Я сдержался, спрашиваю, а без крови у вас есть что-нибудь? Они говорят, конечно, вантробянка чистуйтесь. Я спрашиваю, это что, из вантроб, что ли? Они смеются, ну, так, из вантров, с чего ж еще? Я говорю, подождите, а есть мясо, вот просто мясо, без крови, без вантроб, колбасы хоть нарежься, какой московской, ну, докторской на худой конец. Ну, и приносят они что-то вот такое, знаешь, вот такое округлое. Я пробую, ну, вроде мясо, вроде вкусно, хорошо. И тут коллега справа спрашивает, о, сцулек. Я спрашиваю, в смысле, чего это? Он говорит, ну, у нас это сцулек называют. Так вот скажи мне, Валерий, что за сцулек я ел? Ну так, Сергей Миколаевич, вы покаштавалі цудоўную страву. Кундзюк альбо сцулек. Гэта калі рубленае мяса складваюць у свіны страўнік, ну альбо часцей у мачавы пухір і пасля высушваюць. Дарэчы, вось таму ён і называецца сцулек. То есть, получается, я на глазах коллег ел мочевой пузырь? Кошмар. Ах, вельмі трагічная гісторыя, Сергей Миколаевич. Ну, ну вы што, ўжо аж занадта гарадскі? Альбо, крый Божа, з Расіяй прыехаўшы? Бо менавіта ў традыцыйнай расійскай кухні якраз шмат дзе прынята з забітай жывёлы браць толькі мяса, а ўсё астатняе выкідваць. А вось у нас усё інакш. Апроч мяса выкарыстоўваецца, ну, ўсё па максімуму. Гэта і эканомна, і смачна. І таму з даўніх часоў кроў ішла на крывянку, вантробы на вантрабянку, з кішкі, з пухіра рабілі ты ж самыя кішку, сцулёк, гэтак далей. Нават свіныя вушы, і тыя елі асобна, і гэта ўсё вельмі смачна. Дарэчы, калі ўжо казаць пра чыстае мяса і хамон, ну, яшчэ можна па-беларуску сказаць гамон, але вы не напружвайцеся. Калі папрасілі, то, думаю, прынеслі б якраз вам мясцовы хамон. Гэта, ну, паляндвіца у нас называецца. Трошкі там іншая тэхналогія, але агулам тое ж вяленое мясо. Чистюсенькое. Валера, послушай, не надо простую белорусскую кухню связывать с Европой. Белорусская кухня, она ведь, понимаешь, хоть и бедная, но очень жирная. Не европейский стандарт, понимаешь? Ай, ну, вось про бедность, глупство. И наконт тлустости, вось вы так само тут крыху помыляетеся, Сергей Миколаевич. Конечно. Калі беларусы гатавалі ежу на сале і з мясам, то яна была тлустая. Але, па-першае, яны ели тлустую ежу, а пасля ішлі і шмат фізычна працавалі. Таму гэта была неабходнасць. А па-другое, мясную ежу нашыя продкі ели нечаста. Ладную частку гадавога календара у нас што было? Пост. А калі мяса есці было нельга, а ў сялянаў яшчэ і магчымасцяў упаляваць дзічыну было нешмат, то вось тады і атрымлівалася, што беларуская кухня багатая на цалкам сабе посныя і дыетычныя стравы. Зацірка, тая ж раўгеня, кныж, розныя квашаныя прадукты, кашы, розныя тварожныя сыры,
супы. І сёння, дарэчы, гэта можа быць вельмі сучаснай і перспектыўнай фішкай Беларусі. Ну вон, літоўцы робяць вялікі бренд з таго ж халадніка. Вельмі дыетычная, натуральная страва. Ну а што, для нас, беларусаў, той самы халаднік, гэта што, нейкая экзотыка? Ну таксама ж частка нашай кухні. Ну няма чаго тут быць празмерна сціплымі. Ой, ладно, заговорил меня. Знаток выискался. Ой, ну слухайте, ну не на выспе ж жылі нашыя продкі. Напрыклад, у нас ёсць папулярная сялянская страва лазанкі. І гэта дакладны рэмейк на італійскую лазанню, якую яшчэ Бонна Сфорца прывезла на нашыя землі ў 16 стагоддзі. Ну а тая ж верашчака прыйшла да нас адкуль з саксонскага двара ў 18 стагоддзі. Кулябяка таксама. Таму на нашай кухні хапае ўсяго. І мясцовага аўтэнтычнага, і цікавых запазычанняў у суседзяў. Нешта ў Еўропе падгледзелі, нешта ў татараў мясцовых узялі, нешта ў габрэяў. Так што, Сергей Миколаевич, вы дранікі, канешне, дарабіце, але пасля раю пашырыць свой гастранамічны кругагляд. За апошнія гады ў Беларусі выдадзена папросту процьма цудоўных кулінарных кніг з беларускімі рэцэптамі самага рознага стылю. Сялянскія, шляхецкія, мяшчанскія. І шмат якія стравы, дарэчы, падаюць у рэстарацыях. Таму, ну вось, крыху цікаўнасці да сваіх каранёў дадайце туды трошачкі агульных еўрапейскіх здабыткаў і да ўсяго не пашкадуйце кухарскага імпэту і смеласці ў эксперыментах. І будзе вам, Сергей Миколаевич, счастье. Ой, Валера, слушай, ты меня запутал. Валера, послушай, не учи ученого. Я жил еще в те годы, когда колбаса была по 2,20. И сосиски были из нормальной, натуральной бумаги человеческой. У меня стильный идеологический культурный стержень. Давай, беглый, приятного аппетита. Я работать буду руками. Подожди. Так а что там с мукой в драниках? Надо или не надо? Бляха-муха, и тут конфликты идеологические. Одни говорят с мукой, другие без муки. Не разберешься. Главное, без указаний сверху сложно, понимаете? А указаний нет, как правильно. Значит, все, драники откладываются. Вдруг своими руками идеологическую диверсию осуществлю. Пойду посмотрю, что за верещака такая. Может, хоть там без конфликтов.